А мне прысніўся сон дзівосны. Я ў сваёй хаце, у роднай вёсцы, і бацька выйшаў мой на ганак сустрэць вясновы цёплы ранак. А мама каля печы калдуе, на снеданне бліны гатуе. На прыпечку яешня з салам, каб не астыла, бліны прычакала. Здаецца, голас бацькоў чую, гамоняць ціха, мяне шкадуюць. Няхай паспіць даўжэй у роднай хаце, здалёк жа ехала. Так кажа бацьку маці, і бацька тут жа маму падтрымае. Вядома, хай паспіць, дарога ж немалая, у гэтым горадзе ўсё некуды бяжыць. Няхай хоць дома дачка паспіць. Сон зноў нахлынуў каляровы. Я дома, все жывыя і здаровы. Не хочацца зусім не прачынацца. Пасплю яшчэ трошачкі у роднай хатцы. Прачнулася. Амаль ужо развіднела. Вочы расплюшчыла, у акно я паглядзела. На сэрцы зноў балюча стала мне. Бацькоў сустрэць магу, на жаль, толькі ў сне.